Еврорадио.FM. Вітаю усіх слухачів Єврорадіо. У студії для вас працює Змітер Лукашук. Наш стрим, як звичайно, можна і слухати, і глядіти праз аккаунти Єврорадіо у соціальних сетках Facebook, Одноклассники, ВКонтакте, на каналі YouTube. Уже у суботу, 3 жнівня, на аеродромі Боровая пройде один з найбуйнейших белорусских опен-эйров «Рок за Бобров». 16-й по ліку, коли я не помиляюся. 12-й. 12-й. Ага, 12-й. Ось, до речі, яшчэ один удзельнік до нас долучаецца. Таму адразу прадстаўляю арганізатары найбуйнейшага і найстарэйшага беларускага опен-эйра Александр Косач і Руслан Старыковскі. Добрый дзень, шановное господарство. Прывітанне. Вы так адразу, Александр, напружыліся, типа скажете, ну навошта ты так сказаў, там на старэйшы, там вечна малады. Дарэчы, вы паспяваеце, вот тут засталося некалькі дзён, ужо зараз там паспяваеце атаспацца, там паесці нормально, там ці як там у вас? Ну, бывает же, все склали, все планы, все списы, з усімі дамовіліся, все, можна вже адпачыць і чакаць пачатку. Не, ну адпачыць реально зможам насамрэч толькі пасля заканчэння і пасля таго, як апошнія нашы госці сядуць у самалёты і пакінуць нашу гасцінную Беларусь. Вось, насамрэч, канешне, зараз няма часу ні на адпачынак, ні нават на сон. Учора до позняга часу, уже до ночи фактично знаходимся на пляцоўцы. Мы уже 3 дні на пляцоўцы, мы уже робім, скажем так, тэхнічную падрыхтоўку до заходу основных наших тэхнічных партнёраў, гукавікоў, светлавікоў и так далее. То есть зараз рыхтуемся до іх. Рыхтуем глебу, рыхтуем пляцоўку, обносим плотам, безумоўна, и так далее. Так что... Лишний ніхто не прорваўся. Не, выключна у мерах бяспекі, выключна у мерах бяспекі. Тым не менш, вот можна сказаць, што ўсё, в прынцыпе, праходзіць гладка. Ці бывае, здараюцца такія сітуацыі, калі у апошні момант там хто-нибудь, які-нибудь артыст піша: ой, вы ведаеце, там у мяне раптам вот здарылася такое, ну там, скажем, мне прапанавалі ў 2 разы большы ганарар, это я вот таму ж мы бярем рокераў. Яны трушныя ўсе, і яны раді фэсту. У Басты, насамрэч, 3 жніўня у Маскве вялікая імпрэза. Ён спецыяльна да нас прылетае 2 жніўня, каб апаратура ўсё гучала добра, прыдобра, зноў злетае ў Маскву і вернецца ўжо на пляцоўку. Пасля пікніка фішы, так. Таким чынам ён 3 числа і ў Маскве адыграе, і ў Мінску. Так, сапраўды, ведаеце, я з гумарам адношуся да ўсіх гэтых сітуацый, пра якія, Зміцер, вы сказалі, што калі глядзіш на нашых суседзей заходніх, вось яны, так як вы кажаце, яны падрыхтавалі, сядзяць у фатэлі, п'юць гарбату альбо каву і глядзяць, як усё адбываецца. Чамусьці на наших тэрыторыях пастаянна нейкае полымя, нешта ўсе, ведаеце, это вядомы мем у інтэрнэце ходзіць, калі там івентар пасля івенту такі цалкам спалены, як запалка. Вось гэта падобна, гэта праўда. То есть сапраўды увесь час на працягу апошнія 2 тыдні сам івент і некалькі дзён пасля, гэта абсалютная 100% напружанасць, абсалютная сканцэнтраванасць. І нават з нашым вопытам, з нашым досведам уже шматгадовым усё адно нейкія вось такі форс-мажорныя ці каля форс-мажорных сітуацый адбываюцца. Ну і яшчэ, напэўна, тут вельмі важны наш характар. Мы да ўсяго ставімся так, як да свайго, як ад сэрца. Вось заходнія нашы партнёры кажуць, што нельга так, што ідзе там дождь, там, снег, там не приехал. А мы все одразу там самолет, затрымка, все, что робить, боже мой. До речі, вот я хотел спытаться, якія на сённяшні дзень у вас вот самые великие страхи? Вот чего вы больше за все боитесь? Дождю, як сказал Александр. Дождя не будет. Того, что квитки не раскупятся, того, что Михалок не приедет, где-нибудь там загуляя. Вот чего?
Ці што жонка не адпусціць, скажет, не, дома сядзі, які хопіць уже гэтых фестываляў. Ведаеце, насамрэч опыт показывает, что практика, да, с практики вось этой все недарэчнасці вылазіць адтуль, адкуль ты не чакаеш. То есть, здаецца, і самолет павінен прилететь, і все добра. А вось этой дробязі узнікаюць як бы, ну, знянацку ніадкуль. Як у тым року, напрыклад, большасць наших гледачоў, слухачоў прыйшлі з карткамі банкаўскімі. Але, ну, з інтэрнэтам у прошлым годзе была нейкая... Ну, мы, здаецца, былі падрыхтаваны дастаткова, але ўсё ж такі мы рыхтаваліся, ну, скажем так, да суадносінаў там 50 на 50, тых, хто будзе разлічвацца карткай і кэшам, але наш прагрэс крокнуў на шмат IT-краіна, і зараз мы набліжаемся да 75-80% ўжо аплатаў па безнаяўнаму рахунку, таму мы сапраўды ў гэтым годзе падрыхтаваліся значна лепей, мы правялі па ўсім фудкорце интернет сталы, так, ну, то есть незалежна ад Wi-Fi. Вось, таму спадзяюся, што ў гэтым годзе будзе ўсё нармальна з гэтым. Добра, ну вот одна навіна ёсць. Усё будзе нармальна з інтэрнэтам. Можна будзе стрыміць, можна будзе разлічвацца карткамі, можна рабіць все, што заўгодна, там селфіцца і фоткі посціць адразу. Яшчэ одна навіна, можа быць, адкрыеце. Ну, ўжо усе ведаюць пра Дудзя. Які будзе там, як это правильно сказаць, вядучым, канферансье. Ну, зараз таксама 50 на 50%, хто лічыць яго хедлайнерам, бо яго з'яўленне на фэсце, гэта з'ява. Гэта з'ява, і мы бачым па медыя, па соцсеткам, як рэагуюць на Дудзя. Напрыклад, у сетке ВКонтакте у разы больш праглядаў гэтай навіны, напрыклад, чым аб'яўленне хедлайнераў музычных. Але я хацеў, вот чакаў ад вас навіны. Вы сказалі, там такі анансавалі, што Дудзь будзе не толькі вядучым канцэрта, але, маўляў, нешта вот яшчэ ён там утворыць такое. Канешне, там шмат яго сябраў. Паранафільме, Little Big, Баста, 25-17. Гэта яго сябрукі. Што будзе там, ну, рабіцца, адбывацца, бо лайнчекі, яны там па 10, па 15 хвілін, па 20 хвілін. Канешне, ёсць некі сцэнарый, якога мы будзем прытрымлівацца, але гэта будзе, я ведаю, это будзе інтэрактыў, бо Дудзь, яго вялікі вопыт спартыўных мерапрыемстваў. Немагчыма ж прагназаваць, што будзе на поле. Гуляюць людзі. Ну, карацей, сюрпрызаў ад Юры будзе шмат, то есть гэта, безумоўна, не будзе такі сухі канферанс, зараз выйдзе Петя, а потым Вася. Ну, безумоўна, это, ну, Юрый, ну, на бягучы момант, напэўна, самы, ну, той, што ён самы вядомы, самы круты, да, ну, вядучы ў шырокім сэнсе. Гэта адназначна, у яго ёсць вялікі досвед у тым ліку і працы на музычных фестываляў, таму я на 100% упэўнены, што гэта будзе здорава і Юра будзе дуть. Я ўжо чакаў, што вы скажаце, асабліва калі Руслан пачаў гаварыць, яго шмат сябрукоў там сярод розных там, ну, расійскіх там рокераў, і зараз Александр скажа. І ў пэўны момант ён скажа вакалісту вот там касты адыдзіся ў бок, а зараз праспяваю я. Я не выключаю гэты момант, ну, хутчэй за ўсё, это, напэўна, якраз такі будзе з гуртом 25-17, з якімі ён і сябруе, і тусуецца, і выязджае з імі на канцэрты нават, вось, таму, ну, я чакаю нейкіх экспромтаў, я чакаю нейкіх сюрпрызаў, безумоўна, яны будуць. Таксама ён можа, ён за Міхалком 3 або 4 рокі ходзіць, каб паклікаць Міхалка ў свой YouTube. Да. А Міхалок ўсё не пагаджаецца. Не пагаджаецца, таму я думаю, што можа... Ну, хоць у гэтым мы з Дудзём падобныя. На слабо. Да, можна чакаць, што на бэкстэйджы нешта будзе адбывацца цікавае. Спадзяюся, ў добрым сэнсе. Бачыш, я таксама некалькі гадоў спрабую Міхалка запрасіць на эфір, а ён усё ўпіраецца, вот і ў Дудзя. Вот хоць гэта прыемна.
выбачаюся. Тым не менш, вы уже адказвалі на пытанне про тое, што, маўляў, там прахалодна, сустрэлі, вот такое. Але вот сапраўды такое ўражанне, што вы ўжо маючы дамоўленасць з Дудзём, ужо і вырашылі. Ну, ўсё, значыцца, фестываль адбудзецца, людзі прыйдуць, раз Дудзь будзе, можна было і палову хедлайнераў ужо, как бы так сказаць, адмовіць і сэканоміць. Музыка заўсёды на першым месцы. Заўсёды на першым месцы. Не, ну, глядзіце, мы Юру аб'явілі апошнім, самым апошнім. То есть мы пачалі... У гэтым годзе, насамрэч, мы ў першы раз зрабілі... Наадварот. Заўсёды мы рабілі класічную схему. Аб'яўляем невялічкіх зорак, пачынаючых артыстаў, затым сярэдніх хедлайнераў, і ўжо на самы-самы канец, літаральна за 3, вось як мы з Юрай атрымалася, да, аставлялі апошніх у самых галоўных хедлайнераў. У гэтым годзе мы наадварот спачатку аб'явілі Басту, Мумітроль, Літл Біг, 2517 і гэтак далей, то есть шлі ў зваротным парадку. І вось якраз з'яўленне Юры это стало таким ошеломляльным, нечаканым сюрпризом. Что уже все, ничего не чакали, от нас уже ничего не чакали. Да, уже наши У нас не было уже часу, каб якого артысту ставить, выступать, бо все, уже все. Все думали, что все, это финиш, конец, чакаем, идем, а мы тут такі, опа, сюрприз. 2 гады вы спрабавалі дамовіцца з Дудзём, каб ён прыехаў. Вот калі ўзяць, скажем, музыкантаў, які-небудзь калектыў, з якім вы вот ужо год-два, то можа і 3 вядзеце перамовы, і з якім... Ну, напрыклад, гэта быў гурт Би-2. Не, ну, з якім пакуль яшчэ не атрымалася канчаткова... Би-2. Вот заўтра нечакана тэлефануе вам дырэктар Би-2 і кажа, а мы вот тут раптам падумалі, едзем да вас. Што робіце? Не, ну мы, безумоўна, будем рады. Хотя, ведаеце, вот зараз шчыльнасць выступлення гуртоў, шчыльнасць вось гэтых чэнджовераў, якія паміж гуртамі, настолькі шчыльная, што мы разам з тэхнікамі шукаем кожную, не тое, што там хвіліну, нават секунда важна. Учора якраз такі з Мумітролем вырашалі праблему з барабаннай установкай, ось, значыцца, бо калі ўжываць ту, якую яны хочуць, то трэба дадатковая змена, это дадатковыя 3, 5, 6, 7, 10 хвілін, ну, не прыгадаеш дакладна колі, а ў нас іх няма. Ось, таму... Ну, Би-2 прыйдуць проста патусіць. Да, проста патусіць, ось. Можа, там, выйдуць. То есть такого пытання не стаіць, што, ведаеце, хлопцы, паколькі ўсё ж такі бюджэт распісаны ўжо, але Би-2 мы даўно хочам, адмаўляем Дудзю, ганарар у яго такі, як у Би-2, заплатім лепей Би-2. Ну, не, на жаль, такое немагчыма ні з юрыдычных, ні з фінансавых, ні з іншых меркаванняў. Лайнап складзены, угоды падпісаныя, усе выкананыя, таму мы з радасцю будзем працаваць з гуртом Би-2 6 чэрвеня наступнага года на стадыёне Дынама. Это ўжо абвешчаныя, можна ўжо аб гэтым расказваць, гэта вялікі такі сюрпрыз быў ад нас, ну, але ўжо можна аб гэтым казаць. Але б мы жадалі, каб у нас быў такі рок-фест, каб, як ты кажаш, што патэлефанавалі Би-2, прыехалі з кім-то з артыстаў пагутарылі, выйшлі экспромт, нейкі імправізу. Это было, ну... Джемчик замуцілі. Так, да. Мы перервемся на невялічкую паузу. Кароткі выпуск навінаў на Еўрарадыё. Я нагадаю, што ў нас у гасцях арганізатары фестывалю «Рок за бобров» Александр Косач і Руслан Старыковскі. Што будзе цікавага, раскажам у другой частцы. Еўрарадыё. Мы першае рок-радыё Беларусі. Самыя свежыя навіны і аналітыка, музыка і крытыка. Мы незалежная крыніца інфармацыі ў тваім рэальным жыцці і ў інтэрнэт-прасторы. 24 гадзіны на суткі нас можна знайсці на старонцы euradio.fm. Лаві нас на спадарожніку Астра 4А, 4,8 градусаў на ўсход. Еўрарадыё. Час ведаць, што адбываецца. Еўрарадыё. Навіны – наша справа. Вітаю, каротка пра асноўныя падзеі.
Генеральная прокуратура чарговы раз абскардзіла прысуд галоўнаму інжынеру мінскага заводу колавы цягачоў, якога апраўдалі пасля 4 гадоў, праведзеных ім у СІЗА. Афіцыйны прадстаўнік Генеральнай прокуратуры Дмітрый Брылёў распавёў пра гэта. Андрэй Галавач, галоўны інжынер мінскага заводу колавых цягачоў, выйшаў на волю 11 дзён таму пасля 51 месяца, гэта больш як 4 гады, праведзеных у СІЗА і ў судах. Але Генпракуратура зноў пабачыла неадпаведнасць высноваў суду фактычным абставінам справы і зноў патрабуе пераглядаць гэтую справу. Нагадаю, раней гэты пратэст ужо быў пададзены, калі спадар Галавач быў апраўданы ўжо судом. У цэнтры Мінска адкрылі помнік Алішэру Наваі. На зялёным пятачку ў межах мінскіх вуліц Свярдлова, Кірава, Ульянаўская. На цырымоніі адкрыцця помніка прысутнічалі прадстаўнікі беларускага і узбецкага ўраду. Наваі, гэта паэт і дзеяч ажно 15 стагоддзя. Фармальнай нагодай стаў першы форум рэгіёнаў Беларусі і Узбекістана. У Мінску на камеру фотафіксацыі патрапіў самакатчык, які ехаў на хуткасці 75 км. За гадзіну адбылося гэта 19 ліпеня на Арлоўскай вуліцы. Самакат непракатны. Зафіксавалі гэта бяспечныя дарогі Беларусі. Там кажуць, што раней фіксавалі перавышэнне хуткасці нават бронетранспарцёрамі і роварамі, але каб так ехаў самакат, яшчэ не бывала. Сёння і заўтра у Беларусі амаль не будзе ападкаў, трошкі пахаладае ў дзень 17-23 градусы вышэй за нуль. Еврорадио.FM. Вяртаемся ў студыю Еўрарадыё. Я нагадаю, што разам з маімі гасцямі, арганізатарамі фестываля «Рок за бобров» Александром Косачем і Русланом Старыковскім мы раскрываем вам таямніцы і сюрпрызы, што адбудзецца 3 жніўня на стадыёне «Баравая». Ну вось Александр ужо прызнаўся, што Юрый Дудь, магчыма, заспявае там замест вакаліста аднаго з гуртоў. Руслан сказаў, што Би-2 вот, в прынцыпе, чакаецца на наступным фестывалі. Дарэчы, беларуская група, да, заўсёды прыемна. І, Александр, вот толькі што вы аб'явілі, што менавіта вы, ну, ваша каманда, будзе працаваць над арганізацыяй канцэрта Би-2 на стадыёне «Дынама» у наступным годзе. Скажыце, ўсё ж такі, колькі часу вымагае арганізацыя вось такога грандыёзнага шоу, будь то фестываль «Рок за бобров», будь то, скажем, канцэрт на стадыёне «Дынама»? Ну, глядзіце, фактычна мы вось да гэтага праекта супольнага з гуртом Би-2 падышлі фактычна за 3,5 гады несупынных перамоваў, зносінаў і так далей. Калі браць фактычна такую актыўную фазу падрыхтоўкі да івента, гэта прыкладна, ну, хутчэй за ўсё, 14-15 месяцаў. Фактычна, вось ужо сёння мы працу па падрыхтоўцы «Рок за бобров» 2020, яна, ну, скажем так, арганізацыйна на 40-50% падрыхтавана. Я маю на ўвазе, то есть падрыхтоўку адміністрацыйную, праца з пляцоўкай новай, бо мы апошні раз на Баравой працуем, бо ўжо няма куды расці, ўжо гэта Баравая паўзе. Я чакаю новага такога, як ньюсмейкер, просто нейкі сёння Александр. «Рок за бобров». Так, дзе в наступным годзе будзе «Рок за бобров»? У наступным годзе «Рок за бобров» адбудзецца 1 жніўня 2020 года на аэрадроме Ліпкі. Таксама аэрадром, гэта шыкоўная пляцоўка, нашы слухачы могуць загугліць, вельмі маляўнічая пляцоўка з дастатковай плошчу, каб арганізаваць і работу фудкорту і работу, хутчэй за ўсё, некалькі сцэнаў. Мы прыходзім да гэтага, бо ўжо не хапае ні часу, артыстаў шмат. Хочацца, каб на фестывалі было некалькі накірункаў музычных адначасова, таму вось ідзем да гэтага, больш глобалізуемся. І больш будзе беларусаў часу, каб большасць беларускіх гуртоў маглі граць
Ну, перед такой широкой аудиторией. Вось, а калі вяртацца до часу, то вось больш года, то сёння мы ўжо фарміруем у тым ліку і лайнап наступнага фестываля, і такім чынам праца над фестывалем не спыняецца ніколі. Мы берем літаральна некалькі дзён адпачынку пасля гэтага фестывалю, і ўжо ў жніўні, у сярэдзіне жніўня актыўна працуем з адміністрацыяй горада над уже адміністрацыйнай працэдурай по наступному фестывалю. Давайте до сёлетняга фестываля. Ну, вось вы уже сказали, что праблемы с интернетом, якія былі летась, у гэтым годзе будуць хутчэй за ўсё вырашаныя. Якія вот праблемы, может быть, выявіліся падчас леташняга фестываля, якія вы зараз кажаце, что вот гэтага не будзе дакладна? Ежы будзе дастаткова, прыбіральні будзе дастаткова. Ну, адным з асноўных такіх пытанняў і нават нараканняў з боку гледачоў у мінулым годзе была адсутнасць пітной вады. Я яшчэ раз уже некалькі разоў гэта каментаваў. Мы былі загадзя падрыхтаваны да таго, што будзе попыт вялікі на воду, бо ў мінулым годзе было там па 33-34 градусы. Мы завезлі дастатковую колькасць вады, яшчэ раз падкрэсліваю, у мінулым годзе. Магу адказна ў гэтым выпадку браць на сябе гэту адказнасць, таму што па выніках фестываля гандлёвыя кропкі нам гэтую воду здавалі назад. Фактычна яе не прадавалі, а назад яна нам прыйшла. Вось, гэта вельмі прыкра, мы з гэтым у гэтым годзе вельмі актыўна боремся, што называецца, змагаемся. А як змагаецеся? Вот тыя, хто гэтым быў заўважаны, прадпрымальнікі, вы з ім больш не супрацоўнічаем адназначна, і мы павялічылі колькасць дадатковай пітной вады, будуць арганізованы асобныя кропкі, дзе будзе толькі пітво. Вось, таму гэтую праблему мы адназначна вырашаем, яна будзе вось такім чынам вырашана. Таксама трошкі зменіцца лагістыка сама фудкорта, каб, на жаль, это цікава датычыцца і прыбіральняў, і фудкорта. Вось людзі заходзяць на фудкор, упіраюцца у першы шэраг фудкорта, і ўсё. Налева, направа, нічога не бачу, толькі сюды, чарга. І наступнае таксама. А наступныя за імі, і гэтак далей. Пустыя стаяць. Не, налево, направо пустые кропки, а люди як вось просто стали и упираются, як ты браны у вороты, да, и все, ничего не бачат. И такая зворотная же люстерковая ситуация с прибиральными. Прибиральные стоять по всей даўжыні плоту, люди упираются у сярэдні, налево, направо не ходят, там 10, абсолютно, 20, а там абсолютно вольные кабины стоят. Тому мы трошки зменім лагістыку. У гэты раз будзеш нашмат больш працаваць валантораў на тэрыторыі мерапрыемства, які будуць падказваць, праходзіце левее, правее, сюды і гэтак далей. Таму спадзяюся, што такіх ужо праблемаў не будзе сур'ёзных. Руслан, ты як чалавек, які ведае ў сяброўскіх адносінах з усімі там віп-музыкамі, кажы, вот кожнаму ж хочется адчуць сябе Русланам Старыковскім. Кожнаму хочется засэлфіцца з якім-небудзь там сваім кумірам, паатрымаць аўтограф. Вот ці будзе у людзей такая магчымасць? Будуць нейкія аўтограф-сесіі, там, селфі-сесіі? Все залежыць ад артыстаў, наколькі я ведаю, бываюць выпадкі, калі самі артысты выходзяць у людзей, мы даем там некіх 2-3 там security, яны з ім ідуць. І, канешне, бэкстейдж у нас закрытая тэрыторыя, бо калі десяткі тысяч гледачоў, калі мы что-нибудь такое зробім, то нічога ад гэтага добра не атрымаецца, это будзе... Слухай, вот я быў на канцэрце Юрыя Шевчука тут у Мінску. Пасля канцэрту, так, да. Не, падчас канцэрту, вот ён саскочыў са сцэны, пайшоў у людзі, хадзіў па ўсім зале, ніхто яго не разарваў на сувеніры. Мы не забараняем гэта рабіць артыстам, але мы як мы можам іх заставіць, каб яны гэта рабілі? Ніяк. Это ўсё на... Як вырашае артыст. Што касаецца магчымасці, калі я ведаю, што фанаты
пачынаюць прабіваць, якім гатэлі яны засталіся, якім рэйсам прылятаюць. Некаторыя едуць у аэрапорт, калі ёсць такая цель, это як у мяне была з Дженніфер Лопес. У меня была цель з ёй, мэта, так, каб пазнаёміцца і сустрэцца. І это Ты дамогся свайго. Так. Ну яшчэ вельмі шмат усё залежыць ад персон артыста. Так. Некаторыя вельмі адкрытыя да контакту, закончылася выступленне, ідуць пад сцэну да бар'ераў. Доўгі час даюць аўтографы, фатаграфуюцца, ну, адкрытыя. Некаторыя наадварот, ні ў коім выпадку ніколі нікога не хачу бачыць. Всё, закрыйце маю грымёрку. Можа скокнуць адразу ў машыну са сцэны так, і адразу ў гатэль. Ёсць такі, ну, насамрэч, я вось ўжо доўгі час працуючы з артыстамі высокага ўзроўню, ну, іх можна зразумець. Ну, кожны дзень 2-3, вот так як у Даўбасты, 2-3 мерапрыемствы ў дзень, 1000 людзей, кожны контакт, гэта і няма ж культуры, чалавек не проста падыходзіць з фоткай, ён хоча нешта спытаць. Да, все ж думаюць, што ён, это толькі ён адзін такі, пачынаць, ну, добра яшчэ, калі цвярозы, а калі это яшчэ чалавек такі, так бы мовіць, пад градусам, да, і давай там усё. Можа трымаць рукой, так, жонка, ідзі сюды, все, я яго злавіў, ідзі сюды. Таму тут такая, павінна быць павага з боку гледачоў да артыста, безумоўная павага, і павага да яго часу, да яго прайваці, да яго там планаў і так далей. І такая ж павага павінна быць у артыста. Мне ось непрыемна працаваць з такімі вельмі закрытымі артыстамі, такімі снобамі, ну, якія нікога не чуюць і не хочуць бачыць і ні з кім не мець ніякіх зносін. Это непрыемна. Вось. Таму павінна быць рухацца на сустраш адзін аднаму. Люди любят у нас, ну, коли это open air, коли там типа вот на свежем поветры, свобода, воля, а тут раз тебе милиционеры стоять вокруг огороджи, некий догляд, и все там починают тогда уже, да что это такое, не расслабиться. Як будзе вот ці ёсць нейкая дамоўленасць там з праваахоўнымі органамі пра інтэлігентныя і культурныя паводзіны? Ну, глядзіце, па-першае, дамоўленасць ёсць. На нашых мерапрыемствах мы заўсёды на гэта звяртаем асаблівую увагу як сваю, так і нашых калегаў з праваахоўных органаў. Максімальна карэктна, максімальна паветліва ставяцца да нашых гледачоў, каб не псаваць вось гэтую атмасферу, настрой і так далей. Заўсёды, ну, колькі мы зрабілі фестываляў, ну, адзіныя выпадкі, калі нешта было так, ну, прям уже зусім кепска, як бывае часам там на тым жа футболе, да, пасля кожнага там матчу зборнай там просто нешта, ну, на кожныя 10 тысяч гледачоў будзе 10 чалавек, якія могуць перапіць піва. Карацей, мы гэтаму надзяляем асаблівую увагу і працуем разам. Мы вельмі, скажем так, у цеснай спулцы, да, працуем з нашымі праваахоўнымі органамі, каб усё было добра, карэктна і ветліва. Але вось заўсёды, калі я чытаю такія крытычныя і бачу такія крытычныя стрэлы, там аповеды пра вось гэты дагляд і гэтак далей, ну, чаму людзі не звяртаюць увагу на тое, як это адбываецца ў тых жа еўрапейскіх краінах на масавых мерапрыемствах. Буйнейшых фэстах. На буйных фэстах такія самыя сродкі, меры бяспекі, і ўжываюцца тыя ж самыя спецсродкі, рамкі, металашукальнікі і так далей. Таму што, ну, у першую, то усе гледачы павінны зразумець, што дагляд гэты робіцца выключна сапраўды з мэтаю бяспекі. Для мяне было адкрыццём, так, я зараз закончу уже, просто хацеў расказаць пра, у мінулым годзе быў у адной еўрапейскай краіне, быў канцэрт вельмі вядомага гурта,
Это был open air на одной з площаў города. І можете представить, ось уявіць, абсолютно як у нас стаялі гэтыя гружоныя аўтамабілі, правда, ну, такого больш прывабнага колеру, але тым не менш усе Аўтазакі. да, то есть машинами была блокавана полностью усе проезды, то есть меры бяспекі яны тыя самыя, то есть наши праваахоўныя органы ўжываюць абсолютно проверенные уже годами меры, которые применяются в европейских краінах, у нашай усходняй суседкі, там вось пасля чэмпіяната свету таксама я быў, ну, усё было корректно, але вельмі скрупулёзна, вельмі там, ну, просто вот калі ты заходзіў на стадыён, ну, такое было адчуванне, быццам бы ты у гейце аэропорта праходзіш дагляд. Ты сканеры прям такія кабінкавыя былі і так далей. Таму мы зробім усё магчымае, яшчэ раз падкрэсліваю, каб нашы гледачы, нашы наведвальнікі не атрымалі нейкія негатыўныя эмоцыі пры праходжэнні гэтага кантролю, які зроблены выключна для таго, каб нашы гледачы адчувалі сябе ў нашым перыметры бяспечна. І слэміцца дазваляюць, калі параўнаць то, што гадоў 15 назад у тым жа палацу Рэспублікі нават і з места мог стаць, каб пахлопаць, а табе падбягаў ахраннік і что тычыцца бяспекі на тэрыторыі фестывалю, уже внутри, у периметре, так называем, это уже зона отказности нашего административного контроля, который сочыць за парадкам, каб ніхто яго не парушаў. Безумоўна, міліцэйскія супрацоўнікі знаходзяцца заўсёды побач, скажем так, у групах хвіліннага патрэбна вось пару выпадкаў. Шварценеггера, ну, недавно на нейкіх спаборніцтвах там падбяжаў нагамі, заваліў уже. Зараз Месі, от 2 дні таму я бачыў новасць, што Месі на нейкім канцэрце нехто падбяжаў, хацеў у морду даць. А калі б не было пошуку, ведь есть людзі, якіх, ну, у гісторыю вайсці некім вот брудам, а калі ён будзе, яго там бутылка шкляная ці які нож, там, ну, одно дело Шварценеггеру жопу дать, другая справа садить ему. Тому повинно быть на уваходе, ну, это для бяспеки. То, что внутри периметра нашего фесту все максимально ліберальна. Ліберальна, да. Ну і на заканчэнне уявім сабе, што ўсё ж такі ёсць пэўныя людзі, якія першы раз ад нас вот пачулі, што і такі вот фестываль шыкоўны будзе. Але вот вышли из комы. Вышли из комы, думают, о, фестиваль, а кто там будет? Давайте яшчэ раз агучым, якія хедлайнеры і, скажем, можа быть, вы параеце, калі чалавек не можа прыйсці на ўвесь канцэрт, а ёсць нейкія там улюбёныя гурты, у які час вот яму лепей прыходзіць? Лепей мы все равно кажам, каб прыходзілі ў пачатку, бо ў пачатку лепшае в гэтым годзе, што мы выбралі нашы беларускія гурты, Дліна валны, Панска моц, Петля прыстрасця, Дай дарогу, Бакей, яны ўсё будуць зранку, і зранку лепшыя месцы на танцполе можна заняць перад сцэнай, все пратэсціць, прайсці без чаргаў, і это таму мы кажам, калі вы тым больш, што хто першы раз ходзіць, яны з кожным рокам прыходзяць раней і раней, і мы таксама здвигаем час пачатку нашага фесту параней. Ну, канешне, все ідуць на Міхалка, ідуць на Little Big, Монеточка, Баста, Мумітроль, 25-17, порнофильмы, это уже то, что приедут до нас гости. Уже другим блоком, да, после 17. Так что, ну, мы скажем, приходите, чем ранее придете, лепшее место займете, лепшее в анимации там поиграетесь, у нас много партнерских будет всяких развлекашек, вот, ось, так что приходите. Таким чином, будзе ўсё, будзе музыка, будуть дуть таксама. Сашка Помидоров. Александр Помидоров, который крутейший за Дудя, як не крути. Прибиральні. Дудь насамрэч попросил пару яго эфираў послухаць. Да, а пасля попросіць яшчэ аўтограф. 100%. Таким чином, 3 жніўня
апошні раз Баравой. рок за баброў пройдзе на аэрадроме Баравая. Вось толькі што даведаліся, што ўжо ў наступным годзе будзе ў іншым месцы. Александр Косач, Руслан Старыковскі, рок за баброў, Зміцер Лукашук. Спадзяюся, таксама будзем там, сустрэнемся. У нас яшчэ будуць цікавыя эфіры і сёння, і заўтра, і кожны дзень. Глядзіце нас. Дякую.